Хвалёны Езус Христос, паважаныя радыёслухачы. Сёння з вамі Вольга Хілько, валанцёр, а таксама за гукарэжысёрскім пультам Юрый. І сёння у нас у студыі ёсць госць. Гэта Уладзіслаў Валаховіч, доктар біблійнай тэалогіі і дырэктар дабрачыннага фонду «Адкрытае сэрца». І будзем мы сёння з ім размаўляць пра міжнародны кангрэс малітоўны ў абарону жыцця, які адбудзецца вельмі скора, у лістападзе. Хвала Христу, Уладзіслаў. Навекі. Вельмі рады, што вы да нас даехалі. І вось хочам паразмаўляць з вамі пра гэты кангрэс, каб вы нам расказалі, што гэта за кангрэс, з нагоды чаго ён адбудзецца, якая асноўная тэма яго. Трэба сказаць, што падобных кангрэсаў у Беларусі яшчэ не праводзілася. У мінулым годзе мы праводзілі малітву перапрашэння за грахі супраць жыцця і сям'і у 100-ю гадавіну легалізацыі абортаў. Яны былі легалізаваны яшчэ ў савецкай Расіі 1920 год, ну а ясна, што Беларусь тады ўваходзіла неяк у склад. Вось. І мы зразумелі, што ніколі ніхто не перапрашаў за гэтыя грахі. Да? І неяк трэба штосьці з гэтым рабіць, таму што большая частка жанчын таго часу рабіла аборты. Так прыблізна кажуць гінеколагі, што каля 70% жанчын рабілі аборты. І, на жаль, гэтая навала застаецца з намі і цяпер. Вось. І ў мінулым годзе, нягледзячы на ўсе абмежаванні ковідныя, адбылася гэта малітва ў 25 парафіях беларускіх, плюс Расія, плюс Украіна, плюс Казахстан. То есть на самой справе адбылася малітва, нягледзячы на ўсе цяжкасці. Вось. І ў гэтым годзе мы вырашылі зрабіць наступны крок і ўжо арганізаваць непасрэдна малітоўны кангрэс, дзе з'едуцца людзі неабыякавыя да гэтай тэмы, і каб всім разам урачыста перапрасіць Бога за грахі супраць жыцця і сям'і. Таму што, як мы чуем у Евангеліі, да, то есть адна справа, што адбываюцца грахі, якія памылкі людзі робяць ці так, а іншая справа, што трэба перапрасіць. Вось мы чуем, і дакладна сёння ў Евангеліі просім, 7 раз супраць цябе зграшыў, 7 раз перапрасіў, прабач яму. Вось. І таму вось, першая асноўная мэта гэтага кангрэса – это перапрасіць Бога за грахі супраць жыцця і сям'і. Вось. Саму ідэю гэтых кангрэсаў мы ўбачылі у еўрапейскіх пралафераў і амерыканскіх пралафераў. Ёсць такая арганізацыя міжнародная, называецца Human Life International, якая была створана яшчэ ў 70-е годы ў ЗША, калі там легалізавалі аборты. І яны, адна з іх сфер дзейнасці, гэта менавіта вось такая малітоўная праца, арганізацыя малітоўных рухаў. І яны вельмі цесна супрацоўнічаюць яшчэ з адным рухам, які заснаваў отец Філіп Рэйлі, фантастычны святар, цяпер амаль што 90 год яму, які адчуў унутраную патрэбу маліцца пад абартарыямі, як маліліся пад крыжом Езуса Ян, евангеліст, Марыя і іншыя жанчыны. Да? То есть яны маліліся як? Яны ж не пратэставалі, нікога там не пракліналі, просто ціхонька маліліся і плакалі. Божа, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць. Да? То есть таксама гэты святар адчуў гэтую патрэбу маліцца пад абартарыямі, бо это сапраўды сённяшняя Галгофа, дзе забіваюцца ненароджаныя дзеці. І ён пачаў это ў Брукліне, ў Нью-Йорке, потым это распаўсюдзілася па ўсім ЗША, прыйшло ў Еўропу, у Еўропе это ў першую чаргу Аўстрія, таксама Германія. Вось. І это пачало прыносіць плёны. То есть калі людзі прыходзяць не з праклёнам, не з нейкім там незадавальненнем, а проста з ціхай малітвай, з крыжом, з іконай Маці Божай, гэта пачало працаваць. То есть, напрыклад, у ЗША з 2200 абартарыяў закрылася 1500. То есть менавіта тыя абартарыі, дзе людзі маліліся. Тое самае ў Вене было 4 абартарыі, цяпер застаўся 1. То есть людзі маліліся, прасілі Бога, рабілі асаблівыя адарацыі, і сапраўды гэта працуе. І раз на 2, на 3 гады вось гэтыя самыя актывісты пралаферы арганізоўвалі такі, яны назвалі это World Prayer Congress, то есть сусветны малітоўны кангрэс. І сапраўды былі людзі нават з Аўстраліі, даязджалі на гэты кангрэс, з Канады, з ЗША, ясна, з Еўропы. А вы таксама, можа, там былі? Мы былі, нас запрасіў Йоханнес Бухер з Зальцбурга, і мы, я памятаю, што прыехалі першы раз 2008 год, у Лурдзе это было,
5 дзён, і там сапраўды было шмат малітвы. Вось гэты вось фармат, да, што не толькі на галаву, не толькі на інтэлект, але менавіта на духовае, да, з духовай рэчаіснасцю негатыўнай мы змагаемся духовымі сродкамі, а не толькі інтэлектам. Я быў пад вялікім уражаннем. Хоць і даклады навуковыя былі таксама, вось, но але менавіта вось гэта рэчаіснасць духовая, то есть шмат малітвы. Это тады было яшчэ якраз падчас усіх святых і дзень задушны. Карацей кажучы, все это увязалі ў адно, што гэтыя дзеці, якія забітыя, яны ж таксама патрабуюць нашай малітвы. Это таксама тыя самыя задушныя, да, малітвы. Класна было. Я зразумеў, што это менавіта тое, што трэба. Але дараслі мы толькі цяпер, да таго, каб сапраўды арганізаваць нешта такое, бо трэба, чтобы было шмат людзей неабыякавых, якія б адгукнуліся. Да? То есть у 2008 годзе яшчэ людзі до конца не разумелі нават, што адбываецца. Ось, а нам тут на нашай тэрыторыі, на постсавецкай тэрыторыі, дзе вот эти аборты былі легалізаваны уже 101 год назад, сапраўды мы разумеем, што гэтыя грахі супраць жыцця, яны ўплываюць абсалютна на ўсё. Абсалютна на ўсё. То есть на жанчын, на мужчын, на ўрачоў, на настаўнікаў, на дзяцей, якія нарадзіліся. Бо, напрыклад, калі дзіця нарадзілася пасля аборту, да, то есть это ёсць такі феномен, называецца синдром дзіцяткі ацалелага ад аборту. Да? То есть это вельмі спецыфічны такі синдром, які шмат беларусаў маюць, не ведаючы аб гэтым. Не ведаюць, просто не маюць такой інфармацыі. А это сапраўды ўплывае на іх жыццё, на іх выбар шляху іх жыццёвага, да? То есть на іх адносіны з бацькамі, на іх адносіны з жонкай, на самой справе вельмі сур'ёзна. Я магу сказаць, што я пад уражаннем ад таго часу, бо пасля кангрэсу ў Лурдзе мы яшчэ былі ў Рыме, 2010 год, потым у Вене был конгресс 2012, и апошні конгресс был у Фатиме. 2015 год мы доехали аж до Фатимы, да, то есть можете себе уявить, сколько часу ехать до Фатимы на машине. О, нават на машине. Да, на машине. Вот, это, конечно, было сапраўды классно. То есть, калі собираются разом адзінадумцы, да, то есть у Фатиме я бачыў Глорію Полак, якую попросили менавіта на тему обороны жыцця зрабіць даклад. І ось та Глорія Полак, якую все ведаем, «Пораженная молнией», да, то есть знакомитая вот эта яе книга. В польском варианте, сдается, «Бог дал мне другой шанс», так называется. И она рассказывает, это просто аж трясет ее, да, то есть как она вспоминает свой досвід, да, коли пан Єсус показывает, вот, говорит, 13 твоих детей, яких ты забила спиралью, а вот гэты повинен был стать святым святаром. Вот она рассказывает, и плача. То есть, конечно, это просто неверагодны досвід. Ось. І я разумею, што было это магчыма дзякуючы таму, што сабраліся людзі, якія сапраўды неабыякавыя. Да? То есть, якія ў зале сидзелі таксама людзі, якіх адгукалася то, што казалі дакладчыкі. То есть, сапраўды, это вельмі такая спецыфічная была аўдыторыя. У нас быў потым марш такі ў абарону жыцця пад абартарій там у Португалії, бо Португалія якраз у 2007 годзе легалізавала аборт, і яшчэ людзі былі в шоку, як это у нас в каталіцкай краіне такое можа быць. Я памятаю, сапраўды, это было круто. Ось. Ну, а цяпер ясна, я не ведаю, калі з ковіднымі гэтымі абмежаваннямі, якія будуць кангрэсы праходзіць. Вось, таму, а мы разумеем, што патрэба маліцца ёсць, вось, і таму больш вырашылі не адкладваць. Мне здаецца, то будзе самы такі стойкія, зацікаўленыя, хто адчувае патрэбу гэтую маліцца, так? А сапраўды многія людзі, бо святары мне распавядаюць, што прыходзяць людзі на споведь па некалькі разоў са свайго аборта спавядаюцца, па некалькі разоў зноў і зноў, бо гэта сидзіць, непакоіць. Нешта трэба з гэтым рабіць. А тут выразна мы прапановваем, напрыклад, да, то есть вось у нас будзе ў суботу пілігрымка, да, то есть з Новагрудка ва Ўселюб 14 кіламетраў пешу з белымі крыжамі. Чалавек возьме гэты крыж, і он будзе просто як нешта фізічнае, да, то есть вось сваю боль несці ў санктуарыі Маці новага жыцця ва Ўселюб. І я думаю, што адгукнуцца людзі, якім гэта неабыякова. Не абавязкова, што яны самі рабілі аборты. Хто-то панесе за сваю маці, да, якая рабіла аборт, хто-то панесе за сваю сястру. Ось гэты крыж, да, то есть каб сапраўды Богу сказаць: «Пане Божа, мы разумеем, што на свеце адбываецца нешта вельмі недобрае». І як мы ведаем з Бібліі, калі гэтыя словы, да, такія: «Кроў брата твайго кліча да мяне з зямлі», кажа Бог, да, то есть да Каіна. Кроў Авеля, і сапраўды вокруг нас вот гэтых забітых Авеляў шмат, мільёны. Ну, так у Беларусі
плюс-минус 9 миллионов детей забитых. Да? То есть это мы не ведаем докладные личбы. Это не уличиваем спирали, гормональные таблетки, ЭКО, это мы все не уличиваем, только вот непосредственно Факты, так. это вот то, что зарегистрированные аборты. А сколько их на самой справе? То есть это на самой справе то, за что мы повинны перепрошать Бога. И мы спадзяемся, что сапраўды эта молитва будет почута, и Бог даст нам супокой в нашей краине, потому что вот эта нервозность, да, то есть что один там на іншага обурается за нечто, что мы бачим сапраўды поделы в Украине теперь, что это так само не на пустом месте з'явилось, да, то есть люди незадоволены, то есть они разумеют, что нечто не так отбывается, не могут это сформулировать. Вось. А калі вот, даць магчымасць сказаць, людзі, вось давайте найперш пачнём з азоў. Маці не павінна забіваць сваё дзіця. Маці павінна прымаць кожнае зачатае дзіця. Это будет подмурком, да, то есть подмурком для нашего нормального жыцця, для нормального грамадства, для нормального касцёла. Вось, таму што сапраўды, калі гэта жудаснае зло не затрымаць сёння, то які у нас будзе касцёл? Пусты будзе касцёл, дзяцей не будзе. Я так разумела, што ў суботу гэта будзе другі дзень, да? Будзе такая пешая пілігрымка. А раскажыце, калі ласка, з чаго ўсё распачнецца? Вот, где гэта будзе адбывацца? Значит, ну, по-перше, мы, конечно, запрашаем всех приезжать уже ў чацвер вечером, да? Потому что это будет такое камеральное. Да? Ясно, что люди, якія працуюць і не могуць звольніцца, они не приедуць. І таму самы класны дзень будзе, калі самыя матываваныя прыедуць у чацвер вечером. Да? То есть самая-самая матываная будзе адарацыя. Вось, другі дзень будзе пятница, присвечены з раніцы будут доклады, а пасля обеда будет духовная программа, да, то есть будет молитва ружанцовая, молитва коронки до милосердности Божией, а увечары с пятницы на субботу будет усяночная адарация. И мы ризыкнули с этой адарацией, потому что, ну, знову ж мы натхненные прикладами австрийских пролаферов, потому что, ну, например, у Вене уже амаль что 20 год у их ідзе у цэнтры жыцця адарацыя на свяцейшага сакрамента нон-стоп, то есть 24 гадзіны. Непрерывная, так? Весь час. Чистая адарацыя, это на самой справе, это сапраўды вельмі моцна. І для валанцёраў, якія прыходзяць маліцца, і для маці, якія адчуваюць гэту духовную падтрымку. Ну, і я могу сказать, что колькі раз мы проезжали в Вену, где бы там мы не ехали, это классно, что ты едешь, проезжаешь, ну, чужой для тебя город, да, то есть Вену, и ты ведаешь, что в 2 гадзіны ночи ты можешь запукать в эту центр жыцця, раз, открывается, и человек, який там молится. Это фантастично. Вось, а ці христосовцы у парафії святого Яна Евангеліста і Максиміляна Кольби уже больше за 2 гады взяли ось гэту думку і робяць з першай пятніцы на першую суботу ось такую адарацыю начную. Ось і кажуць, што ўначы людзі лепш ходзяць, чым днём. Так што мы і тут таксама рызыкнулі, яшчэ не ведалі, сколько людзей прыедзе на кангрэс, рызыкнулі зрабіць такую адарацыю, яна распачнецца вечарам пасля вечаровай праграмы каля 10 гадзіны і скончыцца о 7 гадзіне у суботу. І ў суботу мы ось толькі там імша, завтрак і пашлі. Взяли крыжы. Я упевнены, что Бог даст нам доброе надворье, что все будет в порядке, что не будет дождя. Вот прикладно, как сегодня будет погода, я думаю. А сколько там километров? 14. То есть это, ну, для нормальных пилигримов это, в принципе, 3-4 годины. Ну, а мы там, разумеется, что люди будут разного возраста. Мы все-таки зробим перепынок там пообедать. И когда другой мы придем в Ваўселю. То есть там будет программа в Ваўселю, Беружанец. А вот назад як будете вертаться? Уже на автобусах, ясно. Такое питание. У один конец, да, пешить его два. Да, one-way ticket. Вось, да, что будем вертаться уже на автобусах, и потом будем выступление митрополита Кондрусевича, и одразу после этого будет святая імша непосредственно с актом перепрошения после святой імши. Вот это будет наибольш таки урачисты момент программы. Потому что, ну, сапраўды мы так прикинули, что ніколі не было такого урачистого перепрошения, да, вот, прям, каб зразумець, што Пане Божа, прабач нас, што мы зрабілі. Хоць у Бібліі, напрыклад, да, то есть гэты урачыстыя перапрашэнні, напрыклад, у кнізе прарока Ісаі, там прям вось сур'ёзна Пане, прабач, вот чаму у нас такого ніколі не адбылося. Вось цяпер спадзяемся, што адбудзецца. Прыбудзе на гэта урачыстае перапрашэнне біскуп Олег Буткевич. І магчыма, спадзяемся, што будзе таксама біскуп Александр Кашкевич. То есть было б 3 біскупы, якія будуць ад імя Беларусі перапрашаць.
за грахі супраць жыцця і сям'і. Можа, плануецца нейкая онлайн-трансляцыя, каб усе, хто не зможа даехаць з вамі Мы, маліліся? напэўна, будзем все записываць на відэо. Вось. А на тэму онлайн-трансляцыі не то, чтобы я супраць гэтых новых тэхналогій, але маю негатыўны досвед, да, што калі скажаш будет онлайн, людзі скажуць, а мы тогда не поедем, мы тогда не поедем. Вось. А нам это такая нерватрёпка арганізаваць гэты онлайн. Вось, што хутчэй за ўсе будзе запіс, потым хто захоча, ён паглядзіць. Вось. Ну, а все ж я думаю, што важна, каб максімальная колькасць людзей было прынамсі на суботу, да, то есть альбо прынамсі на гэтую святую імшу, да, то есть каб людзі прыехалі перапрасіць. Хаця я абяцаю, што будзе сапраўды цікава. Вось, і ў нядзелю таксама будзе цікава, хоць уже лічыцца апошні дзень, што там ехаць. Вось, мы вырашылі запрасіць сапраўды цікавых спікераў на гэты кангрэс. Так што я думаю, нават тыя, якія захочуць проста паслухаць, яны шмат чаго для сябе зразумеюць. Я так разумею, што кожны дзень будуць нейкія даклады, малітва будзе, і той, у каго не атрымаецца на ўсе дні прыехаць, можа далучыцца ў іншы дзень, да? Прынамсі на адзін дзень можна прыехаць, паслухаць. То есть малітва і даклады будуць у кожны дзень. У кожны дзень. Да. Але гэта будуць розныя людзі, да? Абсолютно, да. То есть мы з такіх ключовых фігур, это отец Франческо Джордано з Рыму прыедзе. Можете себе уявіць, з Рыму, з пересадкамі, со всеми делами, як сёння, да? То есть як сёння не летае нічога. Вось, ён з'яўляецца рэгіянальным дырэктарам Human Life International для Еўропы, і яго офіс непасрэдна знаходзіцца ў Рыме, там недалёка ад Ватикана. Вось, то есть он так трымае руку на пульсе, да? То есть ён сапраўды, яму ёсць чым падзяліцца, каб расказаць, што адбываецца ў Еўропе, ў свеце. Вось, будуць спецыялісты з Расіі, якія адпавядаюць адказныя за вінаграднік рахілі. Гэта унікальная методыка дапамогі жанчынам з постабортным сіндромам. Вось, яны будуць прадстаўляць гэту праграму. Это, па сутнасці, это рэкалекцыі з пятніцы да нядзелі. Капітальная псіхатэрапія жанчынам, якія не могуць знайсці сабе супакой, таксама жанчынам, у якіх быў выкідыш, да, то есть якія страцілі цяжарнасць скажем так, па нейкіх іншых прычынах, не хацелі гэтага. Вось. І яны такім чынам будуць анансаваць гэты курс, які будзе адбывацца пасля кангрэса праз тыдзень. Ён таксама будзе ў Навагрудку, так? Не, это будзе ў Оршы. Вось. Мы ўжо бліжэй да Магілёва. Да. Я зараз перабіраецеся, да? Да, скажем так, мы Навагрудку таксама, але ведаеце, што сёння Навагрудак распісаны кожныя выхадныя. Да, мы бачым у анонсах, што кожны тыдзень. Да, всё вельмі так. Вот. Ну, а Оршы для нас уже шмат разоў мы в Оршы праводзілі нашы семінары, так што на Оршу добра. І так вінаграднік таксама і вінаграднік гучыць, так, там быў ужо. Так што вінаграднік рахілі будзе ў Оршы. Вось, яны будуць гэта анансаваць. Сярод іншых спікераў, я ўжо сказаў, што будзе мітрапаліт на пенсіі Тадеуш Кандрусевіч, які дасць сапраўды вельмі сур'ёзны даклад на тэму вучэння трох папаў, ад трох апошніх папаў, Яна Паўла, Бенедикта, Францішка на тему абароны жыцця. Вось, і будуць шмат сведчанняў. Вось гэта, што цікава, да, што адно справа это даклады, а другое, калі выходзіць жывы чалавек, які мае жывы досвед, і ён дзеліцца сваім. Будзе ясна, што нашы спецыялісты, будзе акушэр-гінеколог з Гомеля, яна будзе казаць пра бесплоддзе, будзе Іван Пузанов, наш псіхолог з Віцебска, які будзе расказваць, дарэчы, пра мансіньора Філіпа Рэйлі, пра гэты рух. Да? Вось. Але найбольш я сапраўды чакаю сведчанняў. Жывых сведчанняў людзей. Там спецыяльны пункт праграмы — это пытанні і адказы святароў. Да? То есть вот это менавіта будзе такое жывое слово. Да? То есть сёння это то, што нам вельмі не хапае, да? Потому что люди настолькі уже прызвычаіліся до этого онлайна, а онлайн это не живое, это как это эрзац, это нешта за место. Вось. А калі вжывую людзі інакш рэагуюць, інакш адкрываюцца, так што это сапраўды будзе супер. А скажыце, калі ласка, ўжо ж, напэўна, запісаліся людзі, да? Уже колькі чалавек? Да, плюс-мінус 40 асоб запісаліся, і ведаючы рэальнасць, што это ўжо шмат. Таму што звычайна запісваюцца апошнія 3-4 дні. Я думаю, што яшчэ столькі запішацца. Яшчэ плюс-мінус столькі запішацца. І я б сказаў, што так, мы разлічваем 60, 70, можа 80 асобаў. Можа, цуд адбудзецца і будзе больш, але мы так разлічваем, што трэба будзе нясці 52 крыжы.
во все люб, вось гэта белыя крыжы. Чаму 52? Таму што это лічба абортаў в дзень у Беларусі па афіцыйнай статыстыцы. Вось афіцыйная статыстыка кажа пра 19 тысяч абортаў, то сюда якраз 52 на дзень. Так што, мы думаем, мінімум будзе 52. Мінімум, так. Вось, але больш можа быць і больш. Ясна, што это не пілігрымка ў Буцлаў, ясна, што это не Тракелі, што это лістапад, это можа быць там па-рознаму, але я веру, што Бог збярэ людзей, што ўсё будзе добра. Скажыце, калі ласка, вот хто можа прыехаць, акрамя тых, хто з гэтым сам сутыкнуўся ў жыцці? Я разумею, будзем рэалістамі, то есть сутыкнуліся амаль што все мы. Да. То можа прыехаць усе могуць. То есть фактычна, да, то есть у першую чаргу мы кажам, што тыя жанчыны, якія перажываюць за аборт альбо за цяжарнасць, якая ў нее перарвалася па нейкіх натуральных прычынах, да, то есть ці тыя, хто перажывае за сваіх бацькоў ці за родных, за сваякоў, якія рабілі аборты. Вось, я думаю, што вельмі класна было б, каб прыехалі катэхеты, якія працуюць пры падрыхтоўцы да сужонства, да, то есть тыя дорадчыкі сямейнага жыцця, бо сапраўды это будзе так кандэнсаваная група спецыялістаў, да, дзе сапраўды можна шмат задаць пытанняў і адказы пачуць. Вось, я спадзяюся, што святары далучацца, не гледзячы на то, што нядзеля это будзе Хрыста Валадара, але пятніца, субота без праблем святары могуць далучыцца, таму і спадзяемся, да, што святары будуць так сур'ёзна падыдуць да гэтага пытання, таму што святары лепш можа за нас светскіх ведаюць вось глыбіню гэтай болі, гэта праблемы, да, з чым сустракаюцца людзі, якія прыходзяць на споведь. Ад постабортнага сіндрома церпяць не толькі жанчыны, церпяць і мужчыны. І часам мужчыны церпяць больш, чым жанчыны, тому што мужчыны, можа, не могуць это сказаць, да? То есть яны это неяк там інакш у них это выражаецца, але на самой справе это сур'ёзна. Нясуць таксама ў сэрцы, да? Нясуць, а это можа выражацца і ў алкагалізме, ў нейкіх залежнасцях іншых, это можа быць шмат чаго. Так што на самой справе тэма абортаў, на жаль, на Беларусь закранула таксама, як закранула тэма Вялікай Адчайнай вайны. То есть амаль што ў кожнай сям'і, да, то есть ёсць загінулыя на вайне, это тое самае з абортамі. Вот скажыце, калі ласка, ці можна прыехаць разам усёй сям'ёй з дзеткамі? Конечно. У нас ёсць опыт арганізацыі такіх мерапрыемстваў, напрыклад, нашы семінары па экалогіі сужонства ў Оршы. У нас, мало того, у нас не одна няня, у нас две няні для детей. То есть одна няня это для детей малых, да, то есть, а для старейших детей это уже аниматор, да, то есть, и потом детям классные успомины, да, то есть, классно без бацькоў, да? Без бацькоў класна тусілі. Ну, ясна, што, я думаю, на пілігрымку дзеці таксама захочуць пайсці, но, але іншы час дзеці будуць заняты, то есть, не то, што яны будуць сидзець, вісець на бацьках, не, то есть, для дзяцей будзе асобная праграма. То есть, можна іх з сабой браць і на лекцыі, да, смело, там, і таксама можна і ў пілігрымку, да, хто ахвотны ісці з імі. Я думаю, што дзецям будуць класныя ўспоміны. Добра. Скажыце, калі ласка, можа што-небудзь такая інфармацыя па коштах, ці гэта будуць ахвяраванні? Ну, ясна, што это будзе ахвяраванне, да, плюс-мінус трэба разлічваць на 50 рублёў ад асобы, потому што ясна, што людзі будуць жыць у там рэкалекцыйным доме, будуць нешта есці, но але няхай кошты не будуць, калі чалавек не можа прыехаць за грошаў, ясна, што нешта мы там прыдумаем. Вось. Мы не хацелі, каб грошы сталі перашкодай, да? Поэтому уже мінімум з мінімуму, якіх 3 дні за 50 рублёў, ну, это детский сад. Гэта можна сабе дазволіць. Конечно, можна сабе дазволіць. Вось, таму, ну, тыя, хто захочуць, іх, напэўна, я думаю, што это іх не затрымае. Да? То есть, ну, але нават калі нехта мае фінансавай цяжкасці, звяртайцеся, нешта прыдумаем. То можна тэлефанаваць, да, по таму нумару, які ёсць у аб'яве, то можа мы зараз яго, да, прачытаем, гэты нумар, па якім можна запісвацца. Гэта будзе плюс 375 29 812 22 76, да? І напомнім, што гэта будзе адбывацца ў Навагрудку, з 18 па 21 па 21 лістапада, з вечара 18, то есть чацвярга да абеда нядзелі 21. Але па магчымасці, калі ў каго у пятніцу не атрымліваецца, можна даехаць у асноўныя дні, да, гэта будзе субота, нядзеля. Субота-нядзеля, да, то рэкамендую адарацыю начную пятніца-субота, так што можа гэта будзе вельмі добра, да. Пасля адарацыі ўзяць крыж і пайсці да, это самае ва ўсе то, што трэба. То есть атрымаецца, да, што такі прям вось
24 гадзіны з панам, да, перапрашаць то, што надо. То будзем запрашаць усіх ахвотных, да, не толькі жанчын, але таксама і мужчын, і цэлыя сем'і, можна з дзеткамі прыехаць, бо ёсць усе ўмовы для пражывання і для таго, каб вы добра гэта і плённа перажылі. Да, і спадзяемся, што сапраўды это падзея, якая дасць такой пачатак традыцыі, да, вот этих малітоўных кангрэсаў, да, потому что сапраўды сённяшні час, сённяшняя сітуацыя ў свеце і ў каталіцкім касцёле патрабуе шмат малітвы. Шмат нашых святароў і біскупаў кажуць, што ў нас няма вось гэтых законаў кантэмпляцыйных. Да? Так вось мы можам вось гэту кантэмпляцыю, да, вось гэтая вось малітва нешта зрабіць уже сёння. Да? Так што чаму чакаць, калі з'явіцца тут у нас кляўзуровыя, да, кантэмпляцыйныя законы, дзе будуць сёстры маліцца дзень і ноч, мы таксама, як людзі неабыякавыя, можам уже цяпер пачынаць маліцца дзень і ноч. А вот вось скажыце, ўжо напрыканцы запытаюся, хто ж гэта ўсё арганізоўвае, хто прымае ўдзел у гэтай арганізацыі? Тры такіх арганізатары. Дабрачынны фонд «Адкрытыя сэрцы», якого я з'яўляюся кіраўніком ужо 12 год. Потым экспертная рада па справах жыцця і сям'і Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, якую узначальвае мітрапаліт на пенсіі Тадеуш Кандрусевіч. І ясна, што парафія святого арханёла Міхала ў Навагрудку, якая ўжо сёння шмат каму добра вядомая, вось, разам з парафіяй ва Ўселюбе. Да? То есть на самой справе это такой вось у нас трыптих, да? То есть у траіх мы цягнем вось гэты кангрэс, і я спадзяюся, што гэта дасць сапраўды добрыя плёны. Добра, дзякую вам, Уладзіслаў, за размову. Дзякую, што запрасілі. Да, і мы запрашаем усіх, бо ёсць яшчэ час запісацца, ёсць час адкласці свае справы і заняцца добрымі малітоўнымі справамі і пабываць на усёночнай адарацыі. Бо зараз яе знайсці можа не так проста. Да. Дзякуем, з Дзякуем, Богом. з Богом.